Добрага ранку. Рада вітаць вас у нашым добраранку. Глеб, у мяне для цябе сюрпрыз. Сюрпрызы я люблю. А дзе Лесік? Гэта і ёсць мой сюрпрыз. Мы добраранак будзем весці без Лесіка. А куды ён падзеўся? О, адправіўся на навуковую канферэнцыю. Гэта сур'ёзна. Ды ну, канферэнцыя гэта дробязі. Вось добраранак правесці задачка. Трэба ж, каб было і цікава, і весела. І пазнавальна. І ты туды ж. Будешь замяшчаць разумніка? Ну, пастараюся. Ну, Глеб, а я думала, мы с тобой будем только веселиться. Кася, не хвалюйся, мы ўсё паспеем. Спадзяюся. З чаго будзем пачынаць? А, ты яшчэ пытаешься. Вядома, з мультика. Я б мог і здагадацца, але пасля мульціка... Пасля будзе пасля, а зараз мультфільм. А зараз... Самый час працягваць весяліцца. Кася, ты хочаш адразу ўключыць наступны мультфільм? Было б нядрэнна. Але ў мяне ёсць чым здзівіць цябе, Глеб, і нашых гледачоў. Якая ты малайчына, Кася? Так, я малайчына. І хачу, каб без Лесіка ніхто не засумаваў. Сябры, як вы лічыце, што такое футволей? Я, шчыра кажучы, не ведаю. А калі я падкажу, што гэта новы від спорту? Так ужо лягчэй. Фут – пачатак слова футбол. Ты рухаешся ў патрэбным напрамку, Глеб. Добра. А волей – пачатак слова волейбол, так? Малайчына, Глеб. І калі аб'яднаць гэтыя словы, атрымаецца новы від спорту – футволей. Цікава прыдумана, але я не памятаю, каб ты сур'ёзна захаплялася спортам. А мяне зацікавіў не сам спорт, а адзін незвычайны і вельмі таленавіты гулец. Ого, сімпатычна сабачка. Гэта бордер-колі, Флокі з Бразіліі. Яму 3 гады, і ён выдатна гуляе ў футволей. Вось гэта ўзровень гульні. Цікава, а хто трэніруе Флокі? Яго гаспадар. Ён працуе трэнерам па футволею. Аднак рабіць з гадаванца зорку спорту бразілец не збіраўся. Флокі сам зацікавіўся гульнёй? Менавіта так. У 2 месяцы сабачка пачаў скакаць за паветранымі шарыкамі, а пазней навучыўся гуляць у бразільскі футбол. Атрымліваецца, што чатырохлапы спартсмен трэніруецца амаль усё жыццё? І вынікі Флокі цудоўныя. Ён сапраўдны прафесіянал. У гаспадара і гадаванца ёсць нават свая стратэгія гульні. Гэта якая? Флокі гаўкае, калі хоча атрымаць пас. І, напэўна, вельмі радуецца, калі яго каманда набірае ачкі. Яшчэ як! У гэты момант Флокі скача на рукі трэнеру ці дае 5. Спартыўнае спаборніцтва – гэта заўсёды цікава. А калі ў іх прыймае ўдзел такі незвычайны гулец... Сапраўды, у Флокі вельмі многа балельшчыкаў і падпісчыкаў у садсетках. Я таксама падпішуся на Флокі і буду сачыць за яго поспехамі. Спадзяюся, мы з Флокі здзівілі ўсіх гледачоў. Безумоўна, а кагосьці, магчыма, натхнілі заняцца футволеем. Можна проста футболам ці волейболам. Карацей, выбар за вами, сябры. Але з гэтым можна вызначыцца пазней, бо зараз самы час паглядзець чарговы ранішні мультфільм. Глядзім, сябры. Сябры, адкажыце, калі ласка, ці ёсць у вас любімая талерачка ці кубачак? У мяне ёсць кубачак з любымымі супергероямі. А вось я збіраюся замяніць свой посуд на самы арыгінальны і зручны ў свеце. І што гэта за посуд такі? Зараз раскажу. Кася, што за такі арыгінальны посуд ты збіраешся набыць? Не набыць, а зрабіць сваімі лапамі. Ого, я думаю, гэта складана. А вось і не. Кася, давай рассакрэчвай свой сакрэт. Ты навучылася рабіць посуд са шкла ці з гліны? Не, лепш. Я збіраюся рабіць ледзяны посуд. Які? Ледзяны? Менавіта, посуд зроблены з лёду. Я ніколі про такі посуд не чуў, а ён, аказваецца, прыгожы. Акрамя прыгажосці, гэты посуд яшчэ і вельмі зручны. Гэта чым цікава? Як чым?
По-перше, ледяний посуд не треба мить. Правильно, бо ён просто розтане. Геніально. А по-другое, такі посуд цудоўна ахалоджвае ежу. Можна падаваць у такім ледзяным посудзе мороженое. Вось усе здзівяцца. А яшчэ у такіх арыгінальных талерачках вельмі прыгожа будзе выглядаць, напрыклад, судавіна. Згодны. Да таго ж, ледзяны посуд не так крыўдна разбіць. Гэта яшчэ чаму? Бо, як я гаварыла, яго можна зрабіць сваімі рукамі, а потым унікальнымі дэкаратыўнымі талеркамі з лёду можна ўпрыгожыць, напрыклад, балкон зімой. Кася, яшчэ ў такі посуд можна насыпаць зерне птушкам. Атрымаюцца вельмі арыгінальныя кармушкі. Карацей кажучы, ледзяны посуд гэта арыгінальна, зручна і незвычайна. Кася, і ты собираешься рабіць такі посуд сама? Хачу і буду. А гэта складана? Зусім не. У інтэрнэце можна адшукаць падрабязныя інструкцыі. Вось Лесік вернецца з канферэнцыі і зоймецца. Але я ўжо пацікавілася, што спатрэбіцца, каб зрабіць ледзяны посуд. І што цікава? Уяўляеш, толькі вада і маразільнік, а яшчэ кавалачкі любой садавіны ці гародніны, ягады і кветкі, якімі можна ўпрыгожваць талеркі. Сапраўды, ўсё гэта вельмі лёгка знайсці. І я планую упрыгожыць навагодні стол такім арыгінальным посудам. А я табе дапамагу. Дамовіліся. А зараз самы час паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Добрая прапанова. Глядзім. Кася, гэта ты мне камп'ютар паставіла? Я? А навошта? Як навошта? Давай патэлефануем Лесіку па відэасувязі. Хочаш паразмаўляць? Засумавала? Крышачку. І яшчэ я вельмі хачу, каб ты расказаў Лесіку, які цудоўны добраранак я сёння правяла. Ты адна? Прабач, Глеб, вядома, мы. І ў нас выдатна ўсё атрымалася. Праўда, сябры? Кася, давай зараз не будзем турбаваць яго. Лесік, напэўна, рыхтуецца да выступлення са сваім дакладам. Добра, патэлефануем пазней, але ты абавязкова скажаш, што добраранак у нас атрымаўся, што трэба. Скажу, не хвалюйся. А зараз? Зараз час развітвацца. Шкада, але хутка мы сустрэнемся зноў. Давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Давай нагадаем. Мы сустракаемся з панядзелка па пятніцу, Як заўсёды зранку, у нашым добра